Скажу некалькі слоў пра старажытных грэкаў. Калі мы думаем пра іх, то ўяўляем сабе Афіны як нібыта самадастатковую прастору, дзе людзі ідэальна, калі яшчэ ў тогах, не займаліся нічым іншым, як хадзілі наўкола і вынаходзілі філасофію і матэматыку і іншае таму падобнае. Многае з гэтага на самой справе адбывалася недзе на Чорным моры. Але мы думаем пра грэцкую Атыку як пра нібыта самадастатковы свет, дзе ўзніклі міфалогія, філасофія і матэматыка. Але прычына таго, чаму гэтыя Афіны былі магчымыя, палягала ў значна шырэйшых палітычных і эканамічных сетках. Эканамічна Грэцыі як такой не існавала. Існавала значна шырэйшая зона. Грэцыя разам са Скіфіяй. Зона гандлю, якая цягнулася праз Чорнае мора да яго паўночнага ўзбярэжжа. Гэта былі збожжа, але таксама рабы і многія іншыя тавары з іншага боку Чорнага мора, што забяспечвалі існаванне Грэцыі. І таму, каб распавесці гісторыю Грэцыі, трэба насамрэч распавесці гісторыю сустрэчы двух народаў, бо няма Грэцыі без Скіфіі.